Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы распачынаем наш новы эфірны дзень са студыі Еўрарадыё ў Варшаве. Абмярковаем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. І сёння абмеркаванне актуальных падзеяў мы распачынаем з юрыстам, адказным за пытанне юстыцыі Народнага антыкрызіснага ўправлення, прадстаўніком па юрыдычных пытаннях Координацыйнай рады Михаилом Кирилюком. Добрый день, спадар Михаил. Добрый день. Спадар Михаил, давайте пачнем, можа быть, с самого такого актуального пытання. Стало вядома, что з Беларусі уцёк былы, атрымліваецца, авіадыспетчер аэропорта Мінск-2, які даў паказанні польскай паліцыі про тое, як адбывалася ось гэты інцыдэнт з самалётам Ryanair, на якім ляцеў Роман Протасевич. Як юрыст, скажите, все ж таки, ці маюць нейкае значэнне гэтыя сведчанні беларускага авіадыспетчера, куды яны могуць пайсці? То есть вот польскай паліцыі ён гэта расказаў, а што далей? Безумоўна, гэта мае значэнне, таму што мы бачым, што і ўвесь свет бачыць, што тая версія, якая прапаноўвалася беларускімі ўладамі, яна не вытрымлівае крытыкі, што яны давалі ложную інфармацыю на самалёт, і што гэтай ложнай інфармацыяй яны ставілі ў небяспеку жыцці большае, чым за 100 чалавек. І ў нас ёсць зараз жывы сведка, які там працаваў, які дае паказанні, і паказанні якога могуць стаць доказам. У рамках якога працэса гэта будзе, зараз мы не ведаем, але мы ведаем, што гэта можа паўплываць, па-першае, на рэпорт ІКАО, які мы чакаем ад прычынах, і гэты рэпорт дакладна ўжо можа паўплываць на вызначэнне прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі ці яго самога як тэрарыстам і дзеянняў па затрыманні самалёта як тэрарыстычнымі, таму што, ведаеце, агульная карціна ўжо была вядома тады, ужо там праз некалькі гадзін, праз некалькі добаў ужо было бачна, што з боку так званых беларускіх уладаў ідзе недаставерная інфармацыя. Яны проста ілгуць, таму што, не было... Нагадаю, яны тады казалі, што яны тады казалі канкрэтны часы, мінуты, калі атрымалі гэта e-mail з паведамленнем аб бомбы. І зараз жа тады ж з'яўлялася ў прамым эфіры інфармацыя, калі ўпершыню атрымаў Боінг інфармацыю. І тады было бачна, што не маглі яны даведацца раней, таму што Боінг атрымаў інфармацыю раней, чым яны паказалі скриншот гэтага пісьма. То бок ужо было бачна, што яны проста ілгуць. Зараз цяпер гэтаму ёсць доказы. І гэта, дарэчы, для мяне, як для праўніка, гэта такі будзе сер'ёзны дакумент у капілку да іх злачынстваў. Але вось вы кажаце зараз, што найперш гэтыя сведчанні будуць скарыстаныя найхутчэй у гэтым рэпорце. Але нейкая справа, ўсё ж такі, я не ведаю, у межах міжнароднай юрысдыкцыі, універсальнай юрысдыкцыі з гэтай нагоды заведзеная, будзе туды гэта далучана сведчанне? Тут складанае пытанне, таму што вызначэнне тэрарыста яна патрабуе не толькі юрыдычных дакументаў, але і палітычнай волі. Таму што ў гэтага ёсць такія даволі сур'ёзныя наступствы. Так, палітыкі, вышэйшыя палітыкі Польшчы і Літвы, яны ўжо назвалі дзеянні рэжыму Лукашэнка тэрарыстычнымі. Але трэба разумець, што калі іх узносяць у спіс тэрарыстаў, напэўна, гэта можна будзе параўняць з адключэннем краіны ад свіфту, таму што
нельга праводзіць ніякія транзакцыі, нельга гандляваць. Дарэчы, вельмі шмат эканамічных рэчаў, якія будуць забаронены. Таму я думаю, што тут ёсць разуменне цяжкасці гэтых палітычных наступстваў, якія ўсё ж такі Еўропа не спяшаецца ўвадзіць. Я думаю, што прычына ў гэтым, а не ў нейкай складанай юрыдычнай працэдуры. Дарэчы, калі датычыцца юрыдычнай працэдуры, то ну вось, што нам паведамляюць міжнародныя правнікі па справе ІКАО. Так, краіна можа падаць у міжнародны суд, там правесці перамовы з Беларусю. Ну, Беларусь могуць нават выключыць з ІКАО, але гэта будзе не вельмі добрае дзеянне для самой Беларусі, таму што калі цябе выключылі з клуба, ты далейшы можаш і не выконваць іх абавязкі. Што датычыцца міжнародных судовых спраў, тут павінна падпісаць гэты дакумент кіраўніцтва якіхсьці краін, інтарэсы якіх закрануты, напрыклад, Польша, ці Літва, ці Ірландыя, ці Грэцыя. Ну вот калі казаць канкрэтна, наколькі я разумею, ўсё ж таки гэты самалёт, ён належаў польскаму аддзяленню РНР. Палякі могуць звярнуцца з такім патрабаваннем? Так, палякі могуць. Палякі могуць. На жаль, на гэты час у мяне няма адказу, ці будуць яны выкарыстоўваць гэту магчымасць ці не. Але збіраць доказы і мець для сябе дадатковы матэрыял, гэта заўсёды карысна. Тым больш, што гэта дае падставу не толькі на юрыдычным узроўні, але нешта рабіць і на палітычным узроўні, і на дыпламатычным узроўні. Глядзіце, дзіўнае такое атрымліваецца супадзенне. Польскі бок зараз атрымаў вось гэтыя сведчанні авіядыспетчера. Польскі бок назапашвае такія сведчанні і існуе верагоднасць таго, што польскі бок звернецца ў адпаведныя структуры з прапановай ці патрабаваннем прызнаць Лукашэнку там ці беларускі рэжым тэрарыстам ці тэрарыстычным. З іншага боку, мы глядзім, чым зараз займаецца следчы камітэт Беларусі. Можно, конечно, зараз казаць, что вот вы б лепш там расследовали забойство Романа Бондаренки ці, скажем, іншыя там злачынствы, якія былі зробленыя, але тым не менш я зараз вось гляжу тэлеграм-канал следчага камітэта і читаю про тое, як кіраўнік следчага камітэта Гора расказвае про тое, цытую: крымінальная справа, якое распачаў следчы камітэт по факту здзяйснення злачынства супраць бяспекі чалавецтва, зараз знаходіцца ў цэнтральным апараце СК. В одну крымінальную справу аб'яднаны ўсе факты супрацьпраўных дзеянняў польскіх сілавікоў і службовых асоб. Такім чынам атрымліваецца, што беларускі бок зараз асноўныя свае сілы кінуў на тое, каб збіраць нейкія там факты злачынстваў польскіх сілавікоў супраць чалавецтва. На польскай мяжы маецца на ўвазе вось гэта сітуацыя у памежным пераходзе Брузгі. Будзе такая супрацьстаянне двух крымінальных спраў? Я думаю, не. Я думаю, гэта трохі ў іншай плоскасці, больш у той плоскасці, да якой асабіста вы маеце дачыненне. Гэта больш падобна на тое, што Гара перайшоў у прамое падпарадкаванне да Эйсмант. То бок зараз у нас следчы камітэт, ён такі абслуга медыйнай сістэмы, бо вайна ідзе зараз і ў медыйнай прасторы таксама. І вось яны разумеюць, што іх абвінавачваюць у злачынствах супраць чалавечнасці, што у катаваннях людзей, што ёсць доказы, што іх збірае ААН, іх збіраюць праваахоўцы, іх збіраюць там міжнародныя платформы і кажуць, што ёсць падставы трыбунала, і ўжо пра трыбунал пішуць і ў дакладзе і ў ОБСЕ, і ў Еўрапарламенту. То бок так абстаноўка трошачкі накаляецца. І ім трэба зрабіць
нейкі шаг крок насустрач. І што яны робяць? Яны таксама заводзяць справу, каб на сваім узроўні у сваёй медыяпрасторы паказаць: а глядзіце, яны нічым ад нас не адрозніваюцца, яны таксама катуюць, яны таксама тэрарыстам. Ну, калі глядзець па фактах, гэта не мы фашысты, гэта вы фашысты. Вось вы кажаце, што мы тэрарысты, што вы захапілі Боінг, а мы кажам, што Латушка тэрарыст, таму што ён заклікае да санкцый. Чалавек, які можа, гэта разлічана на вельмі неадукаваных і цёмных людзей, бо там, мне здаецца, нават там вельмі цёмны чалавек, калі пачытае біяграфію там нашых тэрарыстаў, экстрэмістаў, там Ціхановская, Латушка, там Стрыжака, хтосьці там быў міністрам культуры, хтосьці працаваў настаўнікам, хтосьці займаўся дабрачыннасцю, да, і тэрарыстычных дзеянняў па заходу самалёта і катавання людзей, усё будзе відавочна, але для іх гэта, вось мы робім такую працу, мы паказваем, што і там тое самае, і тут тое самае, такое абяленне у іх змешванне красак праз ачарненне супраціўніка. То бок для мяне гэта справа, гэта больше, мабыць, кажу, падпарадкаванне гарада Эйсмант, медыйнае, а не юрыдычнае. Такім справам, калі да прыкладу справа з Боінгам і пасадка яго прымусовай у аэрапорце Мінск-2, яна можа, па выніку, так уявім сабе, па максімуму прывесці да таго, што Лукашэнку прызнаюць тэрарыстам, а справу, якую распачаў і вядзе следчы камітэт Беларусі наконт польскіх сілавікоў і іх дзеянняў, яна больш за тое, што будзе там нейкі артыкул залатога пера савецкай Беларусі, СБ Беларусь сёння, больш нічога, ніякіх наступстваў мець не будзе. Ведаеце, трэба параўноўваць ўсё ж такі вес і магчымасці, так, а папасць у спіс тэрарыстаў еўразвязу. Гэта значыць, з табой не будуць працаваць еўрапейскія банкі, амерыканскія банкі, не будуць праводзіць транзакцыі, у цябе будуць праблемы з атрыманнем гроша. Здаецца, што гэта і так па выніку санкцый павінна быць. Яшчэ няма. Гэта няма яшчэ нават на, не ведаю, на мой погляд, гэта санкцыя, яны яшчэ на 30% ад магчымага толькі ўключаны, таму што яны ўсё робяць стэп-бай-стэп. Мы, беларусы, яшчэ нават не адчулі таго, што можа быць, таму што, немагчыма параўноўваць эканамічныя магчымасці Беларусі і еўразвяза. Гэта абсалютна розныя вымярэнні у дзесяткі разоў. І, дарэчы, хай сабе беларускі камітэт уносіць у спісак тэрарыстаў, акрамя Латушкі, яшчэ там і Ежы Бенцаровіча, там стража гранічнага Польшчы. Вядома, ён не будзе ездзіць у Беларусь, не зможа ўзяць крэдыт у беларускім банку і, напэўна, штосьці яшчэ там паехаць аддыхаць на курорты Нарачы. Вядома, ён будзе здзіўлены і нават расчараваны. Вот такія наступствы. Тым не менш, ўсё ж таки, я б хацеў яшчэ звярнуцца. Учора, чытаючы пэўныя экстрэмісцкія тэлеграм-каналы, я ўжо сустракаў такое: ўсё, маўляў, кропка пастаўленая, Лукашэнку дакладна прызнаюць тэрарыстам. Але ці можна на сёння так вось катэгарычна пра гэта заяўляць? На любое прадказанне будучага, яно мае нейкі верагоднасны характар, так? Як праўнік, калі мяне спытаюць, перспектывы дзела ёсць, я адказваю. Ёсць, мы перспектывы дзела справы раскладваем на нейкія часткі, так? Фактычныя абставіны ёсць. Доказы гэтых абставінаў ёсць. Юрыдычны бэкграунд ёсць фактычныя абставіны, дзеянні, якія падставілі пад небяспеку 100 ці больш грамадзян еўразвязу іншых краін. Доказы зараз ёсць. Юрыдычны бэкграунд які? То, што гэта было зроблена наўмысна, то, што гэта было зроблена, каб захапіць чалавека, то бок ніякай бомбы не было. І зараз гэты сведка, ён кажа, што ім было вядома ад самога пачатку, што ніякай бомбы не было. То бок яны ставілі пад пагрозу жыццё больш за 100 чалавек проста для сваёй выгоды.
юрыдычныя падставіны. Гэта тэрарызм, так, гэта захоп іншаземнага судна. Так. Далей, якое рашэнне прыме орган адказны за прыняцце гэтых рашэнняў? І тут мы не ведаем. Ну, гэта як прадказаць судовае рашэнне, да? Вось у вас ёсць судовы працэс, і вы бачыце, вось ёсць забойца, вось у яго там ёсць нейкія доказы. Якое рашэнне прыме суддзя? У мяне, як управніка, я пераконаны, што ёсць падставы прызнання, але я разумею, што у гэтага забойцы таксама ёсць зброя для процівадзеяння, так? Бо мы не маем зараз справу з тым забойцам, які сядзіць у клеткі. Мы маем справу з чалавекам, які таксама можа складаць праблемы, так? Мігранцкі крызіс, вось ён прадэманстраваў сваю рашучасць і магчымасць складаць праблемы. Зараз ён зніжае ціск на гэтым напрамку, пачынае ціск на напрамку Украіны, кажа, што я буду атакаваць граніцу Украіны, кажа, што я прызнаю Крым, кажа, што я завязу сюды ядзерную зброю і гэтак далей. Таму і што яшчэ як правнік можа сказаць, каб прааналізаваць гэту справу? Юрыдычная практыка мінулага. Ёсць такія прыклады, так, ёсць, прызнаваліся, уносіліся ў спіс міжнародных тэрарыстаў тыя, хто там дзяржаўныя установы нейкіх ісламскіх краінаў, стражы ісламскай рэвалюцыі. Было такое, калі у гэты спіс уваходзілі дзеючыя кіраўнікі еўрапейскай дзяржавы? Не, пакуль што такога не было. Таму гэты кейс, ён сапраўды унікальны. І што мы можам рабіць у гэтым напрамку? Ну, мы са свайго боку, як народнае антыкрызіснае ўправленне, мы можам сустракацца з палітыкамі, з літоўскімі, з польскімі, з еўрапейскімі, і мы даводзім на кожнай сустрэчы неабходнасць жорсткіх мераў і неабходнасць крокаў. Мы даводзім тое, што палітыка крок па кроку, так, яна магчыма, але яна магчыма з людзьмі, з тымі ж самымі каштоўнасцямі, а Лукашенко разумее толькі язык сілы. І таму мы двигаем гэту справу ў тым напрамку, якім мы лічым патрэбным, у тым, каб была адказнасць як мага хутчэй і каб не было ніякай магчымасці гэтай адказнасці падбегнуць. Дарэчы, прачытаў навіну, хацеў бы просто да вас, як да юрыста, адваката, звярнуцца, вот, як вы кажаце, як праўнік даць сваю ацэнку. Учора з'явілася інфармацыя пра то, што Губазік прыйшоў і затрымаў маці аднаго з актывістаў, які зараз сам знаходзіцца ў Польшчы. І яшчэ напісаў такое: бацькі адказваюць за дзяцей. І жанчыне прысудзілі колькі там сутак. От сітуацыя. Што гэта? Ну, гэта застрашэнне. Гэта тэрарызм. То бок, на жаль, ну, мы можам паглядзець, як характарызуецца тэрарызм у беларускім крымінальным кодексе. Па-першае, гэта палітычная мэта. То бок, калі цябе збівае хуліган за бутэльку водкі на вуліцы, гэта ну просто хуліганства. А калі ён збівае табе з палітычнай мэтай, каб давесці цябе, не галасуй за Ціхановскую, не выходзь там на плошчу, не там здымі белую там ці чырвона-белую ленту. Калі гэты хуліган знаходзіцца не на дзяржаўнай службе, і ён робіць гэта маючы мандат ад улады, ну, то бок гэта тэрарызм, бо ёсць палітычная мэта. І ён робіць гэта ў дачыненні да кагосьці, хто спрабаваў рабіць нейкую грамадзянскую актыўнасць. Таму вельмі сумна, што гэта адбываецца ў нашай краіне, і вельмі сумна, што наша краіна становіцца у шэраг у одну лінію з такімі краінамі, як Афганістан, бо я ўжо тут у Польшы бачыў, калі размаўлялі, там хтосьці у аэропарту размаўляе, там смолток, адкуль ты, з Беларусі, а я з Афганістана. О, я разумею цябе, як у вас там усё цяжка. Ну, то бок, да, на жаль, мы скатваемся да гэтага.
Калі мы сказали, узгадывали такую універсальную юрысдыкцыю, мы з вами раней абмяркоўвалі гэтую тэму, что у межах універсальнай юрысдыкцыі, ну скажем так, пачалі разглядацца, ці ёсць верагоднасць, шанс, што будуць разгледжаныя пэўныя справы катаваных у Беларусі людзей. На сёння што-нибудь вось вядома, нейкая рух нейкі ёсць? На сённяшні дзень ёсць рух з беларускага боку, які дабаўляе, на жаль, у больш пацярпелых і ахвяраў да гэтых спраў. Нашы намаганні, яны заключаюцца ў тым, каб усё ж такі выкарыстоўваць Інтэрпол, выкарыстоўваць інструменты міжнароднага розшуку, каб уключаць у гэтыя лісты прадстаўнікоў урада Лукашенка і прадстаўнікоў сілавых структур Лукашенка. Калі гэта будзе зроблена, дарэчы, я думаю, што аб гэтым даведзяцца усе адначасова. Гэта з'явіцца зараз ва ўсіх навінах. На жаль, пакуль што такіх добрых навін я паведаміць на сёння не магу, але вельмі спадзяюся, што хутка яны з'явяцца. Давайте яшчэ одно пытанне закранем, гэта звязаныя з санкцыямі. Учора дарацца Светлана Ціхановская Вячорка звярнуў увагу на тое, што нягледзячы на санкцыі, нарвежская кампанія Яра працягвае набываць беларускі калій. І нягледзячы на тое, што калі кіраўніцтва Яры сустракалася з Ціхановскай, абяцала, што у снежні, на пачатку снежня яны перагледзяць гэтую сваю пазіцыю. Снежань ужо вось глядзі да сярэдзіны зараз даходзіць, а Яра працягвае набываць. Я ведаю, што і народнае антыкрызіснае ўпраўленне вельмі так прапрацоўвала гэты накірунак. З Ярай працавалі, размаўлялі, дасылалі лісты пэўныя. Што гэта? Ці ёсць нейкія магчымасці ўсё ж такі на пазіцыю Яры паўплываць, і ці трэба гэта рабіць? Зразумела, ёсць. Зразумела. Дарэчы, зараз 9 снежня, напэўна, я не памятаю, ці 8, ці 9 снежня павінен быў уступіць чарговы пакет амерыканскіх санкцый. Напэўна, пра гэта ішла размова. І Яра якраз такі сцвярджала, што яна будзе падпарадкоўвацца амерыканскім санкцыям. Напэўна, і будзе, бо ўсё ж такі США, такая краіна не такая лагодная, як еўразвяз, і калі хтосьці падпадае пад амерыканскія санкцыі, дык Яра можа згубіць вялізныя грошы на амерыканскім рынку. Я думаю, што адпаведных грошаў на Беларусі яна не заробіць. Таму калі гэта будзе сапраўды так, безумоўна, мы будзем даносіць гэту пазіцыю да амерыканскага боку і патрабаваць самай поўнай адказнасці. Бо мы не верым зараз, што санкцыі ідуць на шкоду беларускаму народу. Мы лічым, што прыбытак ад беларускаля ідзе на шкоду беларускага народу, а санкцыі даюць магчымасць гэту шкоду спыніць. Спадар Михаил, давайте вернемся яшчэ да адной тэмы. Можа быть, яна камусьці ўжо так навязла, як кажуць, на зубах. Тым не менш, чым бліжэй да лютага, тым все ж таки будзе падымацца гэта пытанне. Рэферэндум і прапанаваная апозіцыі, не апозіцыі, альтэрнатывай рэжыму тактыка ўдзелу ў гэтым рэферэндуме. Вы ў сваім допісе на сваёй старонцы напісалі з гэтай нагоды: ніхто не мае ілюзій адносна падліку галасоў. Думаць, што адзінае значэнне рэферэндума гэта лічбы, якія аб'явіць Ярмошына, гэта юрыдычны фетышызм. А што не юрыдычны фетышызм? Так што, навошта? Калі не лічбы, то што нам патрэбна? Я заходжу з таго, што калі б Лукашенко былі
патрэбны толькі лічбы, ён бы мог бы зараз раздрукаваць пратаколы, сказаць, што мы правялі рэферэндум, вось вынікі, усе прагаласавалі, ўсё. Але ж гэтага не было. Яму трэба, каб гэтыя лічбы былі прызнаны Расіяй. Расіі патрэбна, каб гэта была нейкая такая імітацыя. У ідэале да яго, вядома, каб гэтыя лічбы былі прызнаны еўразвязам, каб еўразвяз здымаў санкцыі. Як ён плануе гэта зрабіць? У яго разуменні гэта такое атрыманне легітымнасці, каб прадэманстраваць еўразвязу, Расіі, усяму свету, беларусам. Вось глядзіце, у аўгусце, у жніўні 20 вы былі супраць мяне, выхадзілі. Зараз ніхто не выходзіць. Зараз, значыць, вы мяне прынялі, вы прызналі дэ-факта мою ўладу, ўсё. Працягваем далей. Вось я зараз там кіраўнік ВНС, там прэзідэнтам у нас будзе там, не ведаю хто там, ці Шейман, ці Качанова, так, ці Шпіц, вось, але ўсё працягваецца так, як мае быць. І што мы хацім зрабіць у гэтым выпадку? Мы хацім са свайго боку прадэманстраваць, што ніхто не забыт, нішто не забыта, мы не спыніліся, мы не жадаем мірыцца з гэтай уладай, мы не прызнаем яго ўладу, не прызнаем яго легітымнасць, і таму мы не галасуем так, як ён жадае, ці за, ці супраць. Мы перакрэсліваем два варианты ў рэферэндуме і дэманструем тому, што мы не згодны з самім фактам праводзіць гэтае галасаванне. І мы гэта робім для таго, щоб давесці зноў-такі да ўсіх, і гэта палітычнае дзеянне, давесці да ўсіх, што мы не згодны з рэжымам Лукашенка. І гэта павінны бачыць усе. І Расія, і Лукашенка, і збіркомы, і мы самі. Як яны гэта пабачаць? Якім чынам? Ну, так. То есть, калі мы ў 20-м годзе, ў жніўні 20-го года людзі ішлі на выбарчыя участкі і хаця б абазначалі сваю пазіцыю белай стужкай на руцэ, то зараз і гэтага зрабіць немагчыма. Вот як абазначыць? То есть у нас атрымліваецца сітуацыя, што ілбом аб сасну, што сасной об лоб. Тут мы не пойдзем, Лукашенко скажа, вы падтрымалі, мы пайшлі, ніяк сябе не абазначыўшы, ніяк не праяўляючы гэта. Лукашенко скажа, глядзіце, колькі прыйшло, прагаласавала, а Ярмошына показала, што все прагаласавалі за прапановы вот такой канстытуцыі. Ну, для мяне ўсё ж такі застаецца яшчэ магчымасць карыстацца платформай «Голас», каб пацвердзіць факт свайго волевызначэння, падлічыць гэтыя галасы. Платформа «Голас» прызнана міжнароднымі структурамі як крыніца для вынікаў галасавання ў жніўня 20-го. Я думаю, што яна праявіць сябе і ў гэты час. Так, мы не можам дэманстраваць нават праз белыя ленты. Так, зараз мы бачым катаванне людзей, якіх бяруць у палон зараз, нават за актыўны ўдзел у назіранні выбараў мінулага року. Так, я разумею, што ў Беларусі зараз вельмі страшна і атмасфера страшэннай дэпрэсіі і лютасці, тое, што ў людзей апускаюцца рукі і здаецца, што нічога ўвогуле нельга зрабіць. Але для мяне страшней то, што калі мы нічога не зробім, у нас все так і застанецца раней. Бо дзеля таго, што мы рабілі ў жніўні 20-го, давайте успомнім, было шмат людзей, якія крычалі, нічога не дапаможа, бабарыку пасадзяць, цыпкалу выганяць, аб'яднацца не дапаможа, трэба байкот, вы прайграеце. Людзі, не гледзячы на гэтыя крыкі, рабілі тое, што рабілі. І зараз, толькі дзякуючы таму, што яны рабілі, рэжым знаходзіцца ў самай неўстойлівай кропкі за апошнія 27 год. І я лічу, гэта толькі дзякуючы таму, што людзі рабілі свае грамадскія актыўнасці. І так я разумею, што зараз гэта не будуць такія велізарныя актыўнасці, але, мабыць, адзін чалавек, які выходзіць у умовах такіх рэпрэсій, як зараз, ён варты 100 чалавек, якія выходзілі, калі рызыка была меншая.
Ну вось наши гледачы таксама цікавяцца, задаюць вам пытанне под нікам MD. Глядач пытаецца: калі тыя, каму адрасуецца пасыл, глядзіце, нас шмат і мы не згодныя, і так ведаюць пра гэта, навошта тады рызыкаваць тымі, хто яшчэ не з'ехаў? Таму што як это вельмі, мабыць, небяспечна гэта гучыць у прамым эфіры, але у бізнесе, там, мабыць, у грамадскай дзейнасці, у інвестыцыях ёсць такое правіла, што прыбытак ён проста прапарцыянальны размеру рызыкі. Не заўсёды, але вельмі часта. Таму, да, сядзець дома гэта менш рызыкоўнае. І я разумею тых, хто баіцца і не жадае выходзіць на вуліцу, таму што ён баіцца. Таму што... Але... калі ты выходзіш і ты цябе бачаць і на выбарчых участках, і твой голас фіксуецца ў сістэме голас, і цябе бачаць другія людзі, гэта яшчэ адна кропля ў тое, каб гэта сістэма была перавернута. Таму што вось мне здаецца опять такі, успамінаючы жнівень 20-го, тады, напэўна, толькі лянівы з аналітыкаў не напісаў, што так, галоўнае не тое, што цяпер за ціханаўскую большасць, а галоўнае тое, што гэта большасць усвядоміла, што іх большасць. Я і зараз веру, што нас большасць, што беларусы не здабылі сабе стокгольмскі сіндром і не полюбілі Лукашенка. Але трэба гэта рабіць, каб гэта, ну як это сказаць, унутраная свабода, яна не варта нічога. Калі ты сядзіш унутры свабодзен і не робіш нічога, у цябе няма ніякіх доказаў таго, што ты здолен гэта зрабіць. Вось. Добра, ёсць просто на заканчэнне некалькі нюансаў. Па-першае, мы выдатна ведаем, што зараз пераследуюць за тэлеграм-каналы, і таму небяспека нават нешта скінуць на голас, яна таксама будзе стрымліваць пэўную частку людзей. Плюс ось дзед па нас кажа: рэферэндум пад дуламі аўтамата, як гэта было ва ўкраінскім Крыме, ніхто не прызнае, акрамя Расіі. Мы ведаем выдатна, што ўсе еўрапейскія краіны не лічаць той же самы нелегітымным і ЦИК, і не давяраюць лічбам агучаным Ярмошынай. І, безумоўна, вот вы казалі про тое, што трэба прызнанне і Расіі, і іншых краінаў вынікаў гэтага рэферэндума. Ніхто не прызнае сапраўды, акрамя Расіі. Усе выдатна ведаюць сітуацыю ў Беларусі, як все адбываецца, як тут галасуюць і як падлічваюць. Не трэба забываць і пра прызнанне саміх беларусаў. Калі я прыхожу сам асабіста на участак, я бачу, што там робіцца, я бачу, як там ідзе працэс, я бачу, як там ідзе назіранне, я станаўлюся, акрамя удзельнікам, яшчэ і назіральнікам сітуацыі. І ў жніўні 20-го я памятаю, што калі я прыходзіў на выборы, я бачыў, што там рабілася, колькі людзей з белымі лентамі, як выглядаюць тыя, хто сядзяць у камісіях, што робіць міліцыя. Калі я гэтага не раблю, як я магу сцвярджаць, што нас большасць, ці што хтосьці ёсць, што ёсць увогуле людзі, якія думаюць так же сама. Дзякуй вялікі. Ну што ж, пэўная частка людзей з вами не згодная, кажуць, напрыклад, што чаму ж, вот, скажем, не падабаецца, чым не падабаецца акцыя «Мёртвы горад», ну і гэтак далей. Ну што ж, я думаю, што спрэчкі наконт тактыкі паводзінаў падчас гэтага мерапрыемства яшчэ будуць працягвацца. Ну і чакаем вынікаў таго, да чаго прывядуць сведчанні авіядыспетчара. Ўсё ж таки, як сказаў гаспадар Михаил,
верагоднасць того, что сапраўды по выніку ці рэжым ці асабіста Лукашенко могуць прызнаць тэрарыстычным, яна існуе. Дзякуй вялікі. Михаил Кирылюк, Зміцер Лукашук. Слухайте і глядзіце нас о 14 гадзіне по мінскім часе в эфиры Еврорадио. Чарговы выпуск программы «Ідэя X». Гостя гэтага выпуску заснавальніца дырэктара фестывалю кіно «Паўночнае зянне», рэжысёрка, прадзюсарка Воля Чайковская.